Верасень на маларэччы з'ява досыць адметная, бо ўсталёўваецца нізкі ўзровень з добрай празрыстасцю і праз гэта карціць зазірнуць у ваду не толькі з човніка ці берага, але так бы мовіць і знутры. Цяперака экіпаваўся на поўніцу і ўвесь неабходны для нырання рыштунак меў і здымаць запланаваў. Вось толькі як высветлілася, пакуль я наважваўся ўплішыцца ў гідракасцюм, ён мне ўжо малаваты. Празрыстасць сапсавалася. Надоечы вышэй па плыні моцная залева лупцавала. Пасля першай выведкі стала зразумела. Нагрувашванні кшталту драўлянага смецця пустыя. Рыбу трэба шукаць для шчыльнага багавіння. На ўзмешку разліннасці і чыстай вады і вырашыў здымаць далей. Тут ужо было цікавей. Касякамі шныпарылі падляшчы і плоткі, трапляліся пад'язкі. А галоўнае, акуні з'явіліся.